Дарагія мае беларусы, ужо ў нядзелю я пачынаю важны візіт у Злучаныя Штаты Амерыкі. Галоўная мэта паездкі – удзел у Генеральнай асамблеі ААН. Гэта магчымасць вярнуць Беларусь на міжнародны парадак дня, узняць актуальныя для беларусаў пытанні, а таксама вырашыць практычныя праблемы. Гэта тычыцца і легалізацыі за мяжой, і дапамогі рэпрэсаваным, і падтрымкі незалежных медыя. Каб вывесці Беларусь з крызісу, нам патрэбная падтрымка вялікіх краінаў і міжнародных арганізацыяў. Я правяду шэраг двухбаковых сустрэчаў, але будуць і закрытыя перамовы. Разам з прадстаўнікамі Еўрапейскага Саюза мы правядзем слуханні па палітвязнях. Удзел возьмуць міністры замежных справаў шэрагу еўрапейскіх краінаў. Мы абмяркуем не толькі шляхі вызвалення палітвязняў, але і спосабы падтрымкі тых, хто пацярпеў ад рэпрэсій. Пасля Генасамблеі я накіруюся ў Вашынгтон, а потым у Філадельфію і Чыкага. І, вядома, я сустрэнуся з мясцовымі беларусамі, а гэта, як вы ведаеце, моя любімая частка кожнага візіту. Я буду трымаць вас у курсе па выніках усіх сустрэчаў. Жыве Беларусь!